Каля 150 удзельнікаў змагаліся на дыстанцыях 10, 20 і 35 кіламетраў. Спаборніцтвы на Кубак Рэспублікі Беларусь па спартыўнай хадзе з'яўляюцца адборачным стартам на Кубак Европы, які пройдзе 19 мая ў літоўскім Алітусе, а таксама на чэмпіянат свету сярод каманд, які пройдзе ў наступным годзе ў Мінску. У нас главная цель еще сформировать команду, которая будет готовиться к следующему году. У нас дали право проведения чемпионата мира по спортивной ходьбе в Минску в следующем году. Поэтому нам нужно сейчас и молодежь обстрелять, посмотреть, кто как себя проявляет в условиях соревнований. Брэсцкія спартсмены паказваюць добрыя вынікі ў гэтым відзе спорту. Як абазначаюць трэнеры нацыянальнай зборнай, 1/3 нашых спартсменаў прадставіць краіну на Кубкі Европы. Павел Ольховік, брэстаўчанін, стаў першым на дыстанцыі 10 000 метраў. Падрыхтоўка да летняга сезону хлопцу далася цяжка з-за хвароб, але Павел вынікам задаволены. Галоўная мэта цяпер – прайсці адбор на чэмпіянат Европы ў асабістым заліку. По дистанции шлось хорошо. Вот. Чуть-чуть тяжело, потому что после болезни, но прошел отлично. Всегда хочется лучшего. Рассчитывал вообще на 42-30, но прошел 43-12 где-то так. В принципе, доволен. Тым часам узнімаецца пытанне аб сертыфікацыі брэсцкай трасы, каб менавіта ў абласным цэнтры маглі праводзіцца спаборніцтвы па спартыўнай хадзе міжнароднага ўзроўню. Пакуль сертыфікаваная траса ёсць толькі ў сталіцы. Тацяна Ігнатавец, Роман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».